Іншы раз пасля доўгага і цяжкага працоўнага дня ці тыдня хочацца адцягнуцца на якую гульню, пасядзець вечарок і расслабіцца. Ты спампоўваеш сабе, напрыклад, Hollow Knight з мульцяшным чубзікам, чакаючы нейкай вандроўкі ў казачны і каляровы свет. А замест гэтага атрымліваеш чорную гісторыю пра забойствы і праклёны, гіблы край і пакутлівыя бясконцыя смерці. Смерць і яшчэ раз смерць. Наўрад ці такое можна назваць прыемным баўленнем часу ў шырокім сэнсе. Але, як паказаў той же Dark Souls, хардкор у гульнях можа быць папулярным, камерцыйна паспяховым і прыносіць не менш задавальнення геймерам, чым простае боўтанне па сюжэтах у казуальных і не вельмі гульнях. Пацець, ламаць геймпады, раззлавана рыпець зубамі ад чарговага фіаска. Падаецца, каму гэта трэба? А вось трэба. І трэба мільёнам геймераў па ўсяму свету. Толькі за 3 гады з даты рэлізу ў 2017 годзе было прададзена каля 3 мільёнаў копій Hollow Knight. Падпісчыкі з першых відэа прасілі мяне агляд на полага рыцара і яго час прыспеў. Вітаю вас на канале Рудзі. Сёння мы без нахабных спойлераў будзем разбірацца, ці варта называць новым эталонам метроидваней Hollow Knight. Сустракайце, маленькі безыменны рыцар у вялікім і жахлівым свеце жукоў, павукоў і страшэннай чумы. Спачатку не зразумела, чаго мы тут робім, адкуль узяліся і што агулам адбываецца. Як уже не раз такое бывала, гісторыю нам не распавядаюць напрамую, а толькі ўскосна, часткамі праз прадметы, дадатковыя лакацыі, чуткі і рэха нейкіх падзей мінулых гадоў. Чума апанавала некалі магутнае каралеўства, прывёўшы ўсё ў заняпад і праходзячы ўсё далей па дзясятках абсалютна розных лакацый, яе ўздзеянне робіцца ўсё відавочней. Наш маленькі, чароўны з вострымі рожкамі і такім жа вострым баявым цвіком жучок-рыцар выпраўляецца ўніз, каб знайсці адказы на пытанне, адкуль усё ўзялося і як гэта спыніць. Цвік гэты — адзіная зброя бліжняга бою, якая ў вас будзе. Не трэба чакаць нейкай кастамізацыі, не той жанр. Дадуць яшчэ магчымасць страляцца душамі і яшчэ пару атак, каб неяк разнастаіць геймплей, і гэтага вам будзе досыць. Паверце, справа, як кажуць, не ў памерах і колькасці зброі, а ў тым, як ёю спрытна карыстацца. Ад вашага спрыту тут будзе шмат чаго залежаць, так што пакуль пампуецца ўсяго 7 гігабайт гульні, ужо можаце пачынаць размінаць свае пальчыкі. Лупцуючы мясцовую амаль усю агрэсіўную фауну, мы будзем выбіваць грошыкі, што завуцца тут геа і душы. Душамі мы як бы і запаўняем поласці ўнутры нашага рыцара, з іх дапамогай, напрыклад, страляць і, што галоўнае, аднаўляць здароўе. Аднаўляць мы будзем яго ўвесь час, бо акрамя кропак захоўвання, лаўкі, што стаяць там-сям, гэта адзіная магчымасць падлячыцца, ніякіх там бутэлечак з ХП ці чагосьці такога. Каст лячылкі можна лёгка збіць, таму падчас боек з босамі бывае вельмі складана злавіць пару секунд у бяспецы, каб аднавіць хоць одну адзінку і пры гэтым не згубіць астатнія. Бегаем па першых лакацыях, б'ёмся з монстрыкамі нават з першымі босамі і не разумеем, а чаго ж гэта гульня лічыцца такой складанай. Я таксама спачатку думаў, што гэтыя такі рукасты малайчыны амаль усіх атрымлівалася забіць з першых пары спроб. Усё зразумела, куды ісці, ніякіх праблем на гарызонце не бачна. Гэта метроидванія, я тлумачу такія рэчы з відэа ў відэа, то бок жанр, дзе карта будзе адкрывацца паступова, у шмат якія месцы можна будзе трапіць толькі пасля таго, як у вас з'явіцца адмысловая здольнасць, ну ці прадмет. Вы будзеце вяртацца ў старыя лакацыі, раз за разам бегаць туды-сюды, так што прыйдзецца падрыхтавацца да такіх месцамі моташных перасоўванняў, і яны будуць займаць асноўную частку часу. І чым больш лакацый вы будзеце адкрываць, тым складаней будзе ўмясціць у галаве ўсе тыя месцы, якія трэба было запомніць, каб вярнуцца пазней. Падказкі на карце, што можна будзе ставіць, ну не тое, каб моцна дапамагаюць. Шмат часу вы будзеце траціць, каб зразумець, куды ісці. Пабягаць усю карту, каб знайсці маленькі калідорчык, які прапусціў, праз які адкрываецца новая лакацыя. А там яшчэ знайсці нашага сябра-картографа Корнефера, у якога за грошы набудзем схему новых пячор.
без яе зусім складана. Спачатку мы можам толькі што бегаць ды скакаць. Гульня таксама гэта разумее і ўсё падаецца лёгкім. З часам па праходжанні навучымся і двайным скокам, і паскарэннем, прабіваць падлогі і так далей. Але толькі з часам, і шмат якія праходы будуць зачынены праз адсутнасць гэтых самых здольнасцяў. Усё гэта будзе дапамагаць нам біцца з галоўнай праблемай гэтай гульні з босамі. Іх тут шмат, яны разнастайныя і панатыканы па ўсіх кутах, загараджваюць праходы, сюжэтныя калідоры, хаваюць прадметы і проста сустракаюцца па дарозе. Нейкія будуць абавязковыя, нейкія не зусім, а за нейкіх проста дадуць грошы. Але пакуль вы яго не заб'яце, пра тое не даведаецеся. Некаторыя з іх настолькі даставучыя, хуткія і напружваючыя, што можна змарнаваць не одну гадзіну. Я літаральна не скажу, што перад намі будуць 2D-формы знакамітай Міленій з Elden Ring, але ёсць таварышы, што задзяўбуць вас на 200%. Зараз я на вёсцы і неяк цэлы дзень фізічна працаваў, займаўся рамонтам, пад вечар вельмі стаміўшыся, прысеў пабегаць гадзінку ў Hollow Knight. І 2 гадзіны ганяў аднаго казла, дакладней ён мяне. 2 гадзіны прыбягаў да яго, атрымліваў звездюлёў і зноў бег да яго. Карацей, не самы добры варыянт, каб расслабіцца перад сном. Каб біцца з гэтымі клятымі босамі, мець нейкую варыянтнасць, калі так можна сказаць, білда, ёсць амулеты. Яны надаюць дадатковыя характарыстыкі ці змяняюць здольнасці, па сутнасці выконваюць ролю класаў у гульні, дзе гэтых класаў няма. Тыпу рабіць часцей рывок, ці рабіць яго з уронам, ці з'яўляецца шчыт падчас лячэння, выклікаць на дапамогу павучкоў, жучкоў, кажаноў, як нейкі друід. З амаль што абавязковых амулет компаса, каб на карце паказвала ваше месцазнаходжанне, ці амулет, з дапамогай якога грошы магніцяцца да вас самі. Карацей, усялякае разнастайванне вашага стылю гульні. Зразумела, адначасова вам не дадуць апрануць іх на сябе усе, таму браць прыйдзецца з розумам. І калі вы сустрэлі складанага боса, якога ўсё ніяк не атрымліваецца перамагчы, імаверна, трэба падабраць іншы камплект амулетаў. Напрыклад, супраць кагосьці не важна даўжыня вашага цвіка, бо вы і так па босу трапляеце, лепш узяць што-небудзь больш карыснае, тыпу паскоранага лячэння. Ці калі побач шмат дробных міньёнаў, узяць шчыт, які з вялікай імавернасцю пазбівае іх на падлёце да вас. Але ж дзіва, што ні босы, ні монстры не з'яўляюцца самай вялікай тут складанасцю. Я хоць і біў аднаго дзядзьку 2 гадзіны, але большасць памерла з адной ці некалькіх спроб. Фінальны бос для стандартнай канцоўкі, а іх тут насамрэч нават не 2 і не 3, быў забіты нашмат хутчэй, чым планаваўся, спроб усяго за 5. Праўда, калі вы захочаце зайсці на каля 100% праходжанне, вам прыйдзецца сустрэць рознага калібру босаў і выдаткаваць на іх шмат часу. На сярэдняе жа праходжанне са звычайнымі рукамі, праблемнымі босамі, умераным даследаваннем свету да 30 гадзін. Але ўвесь гэты час вы будзеце акружаны неймавернай прыгажосцю створанага аўтарамі гульні свету. Кожная лакацыя спрабуе быць максімальна адрознай ад іншай, і гэта вялікая праца, улічваючы іх колькасць. Шырокі выбар праціўнікаў, жукі ўсіх відаў, мухі, пчолы, павукі, смаўжы і чорт толькі ведае, хто яшчэ. Усё лётае, шпурляецца, кусаецца, вылазіць з-пад зямлі, валіцца з неба і ўвесь час занята толькі адным, як бы ўчапіць галоўнага героя за яго маленькую, белую, жутчу срачку. Бегаем па лакацыях, і большасць часу вы сапраўды будзеце заняты тым, што бежыце ці праз усю карту назад, каб набыць новы амулет, ці пабягайце ўсе лакацыі, бо зноў не ведаеце, куды ісці і што агулам рабіць. У мяне ў адзін момант ужо была стомленасць не ад босаў, не ад складанасці, а калейдаскопа лакацый, у якіх я ўжо згубіў лік розных пакойчыкаў і калідораў, у якія трэба потым вярнуцца, як атрымаю магчымасць нешта тут зрабіць. Але тое, пэўна, было звязана з нейкай маёй асабістай стомленасцю іншы раз падчас праходжання, чым самой гульнёй. Бяжым у 10-й раз, прабіваючыся праз знаёмых ворагаў, спыняемся, звяраемся з картай, бяжым далей. Дапамагаюць у перасоўваннях, каб зусім не звар'яцець ад гэтай бегаты, адмысловыя жукі-перавозчыкі, для якіх у новых біёмах мы будзем адмыкаць новыя станцыі. Мне вельмі падабалася гэта анімацыя, як яны з'яўляюцца з ценей цёмных калідораў, калі толькі мы паклічым іх праз званочак. Адкрываючы новыя станцыі, я з задавальненнем з імі размаўляў, каб паслухаць, як яны пастарэчы рады ўбачыць мясціны, куды не бегалі ўжо доўгія гады. А па тых сцяжынках, куды
не могуць прабрацца іх цыбатыя лапкі, можна яшчэ праехаць па лініі старажытных і шляхетных трамваяў, што вазілі калісьці разнакаляровую публіку жывых тады гарадоў. Усе гэтыя вандроўкі па лакацыях суправаджаюцца і не менш захапляльнай і нават шыкоўнай музыкай. Галоўная кампазіцыя з першага горада дык увогуле можа прэтэндаваць стаць у шэраг найлепшых кампазіцый з гульняў. Кранальная і глыбокая, як ніякая іншая, надае настрой да ўсяго, што вас чакае наперадзе. Нуда па страчанаму, ностальгія, што прадзіраецца ў самыя глыбіні. Музыка як самы вялікі спойлер да гульні. Агулам і карцінка, і гук робяць гэту метраідванію сапраўды моцна атмасферна, прыгожая, тактыльна прыемная. Гукі жа асяроддзя амаль што адчуваюцца фізічна, і аўтары сапраўды намагаліся зарабіць яе гасціннай для геймера. Таксама насыцілі свет сотнямі дробязяў, якія ствараюць сусвет. Маленькія дыялогі, схаваныя NPC, дробязі, ацэлкі ў задніках лакацый. Нібыта ўсё тут зроблена з мэтай. Паглыбленне ў гульні не перабіваецца статыстыкай, лічбамі, палоскамі ХП у ворагаў, вялізнымі словамі, крыт на ўвесь экран і так далей. Калі вы знаходзіце каваля, што робіць ваш цвік дужэй, дык праверыць, наколькі ён зрабіўся мацней, можна будзе толькі падлічыўшы, наколькі меней разоў трэба паторкаць у ворага, каб ён памёр. А калі б'еш боса на апошнім подыху свайго ХП, дык не ведаеш, ці яму застаўся адзін укол цвіком, дзеля якога можна кінуцца ў апошнюю смяротную атаку ва-банк, ці трэба яшчэ хвіліну мутузіць, і на сваім адным ХП доўга не выцягнеш. І ад таго неймаверна прыемна пасля чарговага складанага удару зразумець, што гэты удар быў для паскуды, што растрыбушыла ўсе нервы апошнім. Яшчэ больш нерваў у вас можа дабраць платформінг у пэўных лакацыях, дзе пачынаецца вяселле з гэтымі ўсімі скокамі, чапляннем за сцяну, вострымі ігламі, дыскамі і іншай небяспечнай хрэнью. Праходзячы асноўным шляхам, вы не будзеце сустракаць нейкіх складаных момантаў геймдызайна, і праз пару уверх рэзка ўправа падскок, і вось вы ў бяспецы, усё будзе скончвацца. Але ж калі вы захочаце разведаць пячоры глыбей, знайсці дадатковы лут, адысці ад сюжэтнай сцежкі, тады чакайце моташныя прыкалдэсы. Іншыя прымусяць вас не раз кінуць думку выведваць таямніцы гульні, ды вярнуцца назад ва ўтульныя калідоры асноўнага праходжання, бо там трэба паказваць іншы раз неймаверны ўзровень валодання геймпадам і сваімі нервамі. А так, без якіх хіба умоў, вам трэба пагуляць у сапраўды моцны праект ад 2017 года і зразумець, чаму Hollow Knight зрабіўся эталонным для будучых распрацоўшчыкаў метраідваній і платформераў. У першую чаргу за абсалютна неабыякавае напаўненне сусвету тысячамі звязаных паміж сабой дробязей, цудоўнага музыкальнага суправаджэння і пары дзясяткаў гадзін цікавага досведу, які не атрымаеш ад шмат якіх праектаў. Рудзя рэкамендуе, тым болей, што ў Беларусі яна зараз каштуе крыху меней за $9. У распрацоўцы доўгі час знаходзіцца працяг з назвай Silk Song з гераіняй першай часткі ў галоўнай ролі, і фанаты вось ужо 4 гады чакаюць яе выхада, але распрацоўшчыкі ўсё адкладаюць і адкладаюць, магчыма, паліруючы гульню з разуменнем адказнасці пасля стварэння моцнай Hollow Knight, і каб не трапіць у пастку якасці, якую ж самі стварылі. Мне бы хацелася пачуць ад тых, хто пагуляў, які з босаў для вас аказаўся найскладанейшым і якая з лакацый уразіла больш. Ад астатніх жа чакаю ўражанняў на агляд, і ці ўпэўніў я вас яе набыць, ці наадварот. Дзякуй усім за прагляд, чакаю на вашыя панскія і паненскія каментары, а таксама шляхетныя лайкі і магнацкія рэпосты. Дзякуй вялікі спонсорам з Patreon і YouTube, якія падпісваюцца і працягваюць падтрымліваць ужо доўгі час мой канал. Цяпер на Patreon можна атрымаць ранні доступ не толькі да відэа з канала Рудзі, але і да новых выпускаў канала Відзік, што робіцца разам з Віталём Аляхновічам. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч.